Добрый день, шановні! Вітаємо вас! Ми знаходимося в звичайному і незвичайному школьному музеї Дзівінської середньої школи. Звичайним, тому що майже в кожній школі є музей. А незвичайним, тому що цей музей адлюстровує історію нашого Дзівіна. Йон – частка нас самих. У невеликому поміщенні ладний кавалок історії, який охоплює 19-те, 20-те і початок 21-го століття. Гэта вяскова хата ўвабрала ў сябе шмат цікавых для нас рэчаў. Кожная з іх мае сваё сімвалічнае значэнне. Нават парог, месца незвычайнае, з ім звязаны народныя звычаі і абрады. Парог лічыўся ў народзе месцам, дзе жывуць душы продкаў, якія ўплываюць на людзей, на іх здароўе, багацце, узаемаадносіны з іншымі людзьмі. З гэтым звязаны народныя звычаі, якія дайшлі да нас з даўніх часоў. Найбольш вядомая з іх – сядзенне каля парога перад падарожжам. Кажуць, прысядзем на дарожку. Гэта сімвалізавала далучэнне да свету продкаў, якія дапамагалі ў дарозе. Гляньце на гліняны посуд. Збанкі, гарлачыкі, гаршкі. Яны сёння карыстаюцца попытам. Прыгожа глядзіся на кухоннай паліцы і на абедзенным стале. Невялікая калекцыя жалезных прасаў. Працавалі яны на вуглях. Каб карыстацца такім прасам, спачатку неабходна было пакласці ўнутр гарачыя бярозавыя вуглі. Каб распаліць патухлыя вуглі, трэба было добра пазьмуць. Але не ў кожнай хаце быў такі прас. Большасць беларусаў карысталіся качалкам, драўляным брусам, з нарэзанымі ў попер, зубцамі і ручкай. Вось так. Хатняя багацце хавалася ў куфары. Мужчынам яго нельга глядзець, бо барада перастане расці. Дзяўчаты захоўвалі ў ім свой пасаг. У час вяселля прыязджаліся брукі жаніха, ды перавозілі куфар у новую хату. Выпраўлялі яго дарогу, ды наказвалі не згубіць ні скрыні, ні пярыны, ні маладой дзяўчыны. А гэта мужчынскі прылады працы. Чым зараз косяць у нас траву? Газонакасілкай. Але ж гэта з далёкага замежжа. А ў Дзівіні трава – во! І газонакасілкай з ёй не справішся. А вот дзедавай касой – калі ласка. І з'еўшы піцу – не папрацуеш. А вось калі пасілкуешся шматком сала, то ўсё атрымаецца. Гэта падручнікі, па якім вучыліся нашы продкі. Напісаны яны на царкоўнаславянскай мове. Геометрия 1910 года. Уявите себе, и больше за 100 годов, а теорема Пифагора есть и тут. Гей, кто не засвоивает программу на русской и белорусской мовах, попробуйте сделать это на церковно-славянской. Трагичный час нашей истории. Это то, про что немагчыма говорить хутка. Теме просвечены особные экскурсии. Калі ласка, разам з намі ў эпоху Савецкага Саюза. Гэта рэчы, якімі карысталіся нашы бабулі, дзядулі, але я ўпэўнена, што і вам яны добра знаёмыя. Зараз пры дапамозе мабільнага тэлефона мы можам фатаграфаваць, тэлефанаваць, лічыць, віншаваць са святамі. А ў эпоху Савецкага Саюза для кожнага дзеяння была свая асобная рэч. Знакамітых землякоў у нас шмат. Святар Гарадун Сергій Алексеевіч, паэтка Момлік Надзея Івановна, старшыня грамадскага аб'яднання «Беларускі саюз жанчын» Богдан Алёна Леонідовна, майстар па сёмым пляценні Піваварова Юлія Вікторовна. Многі чулі гэта імёны. Калі хочаце пачуць больш, атрымаць майстар-клас па сёмым пляценні ад Юлії Вікторовны, калі ласка, прыходзьце да нас. Гэты раздзел гістарычнай экспазіцыі носіць назву «Всё, што прайшло, мінулае». Час бежыць вельмі імкліва. І мы пачалі збіраць рэчы, якімі яшчэ ў пачатку 21-га стагоддзя карысталіся. А зараз яны ўжо з'яўляюцца музейнымі экспанатамі. Калі ласка, далучайцеся да нас.
папаўняць калекцыю музея цікавая і карысная справа.